Вітаю спадарства. На Белсаце аб'ектыў у студыі Юлія Лабанова. Разам падсумуем навіны гэтага чацвярга. Галоўная тэма ўжо зараз у анонсе. Подписи собираются, но очень сложно. В стране коронавирус, то есть в общежитие нас не пускают. Адным забарона, іншым зялёнае святло. Як збіраюць подпісы за Лукашенко и конкурентаў? В общаге проходят по комнатам и конкретно говорят, вам нужно вот тут расписаться. Ко мне когда подходили, я спросила, что это, спросила за кого и заметила, что за Лукашенко. До нас перестали приезжать люди, то можно сказать, что спынілася моя праца. Вось апошняя экскурсія была ў канцы сакавіка. Без прыбыткаў і шопінгу ў еўразвязе. Як закрытыя межы змянілі жыццё берасцейцаў. Канешне, яго ведалі як сына Якуба Коласа, і тут ён быў сапраўды годным сынам вялікага бацькі. Навуковец, вынаходнік і сын класіка. Беларусь страціла Міхася Міцкевіча. Як не зайдеш у кабінет, він сидить за роботою. Перо 86-е тільки признавав, чорне чорнило, і робота, робота і робота. Кіраўнік выбарчага штабу Александра Лукашэнкі Михаил Орда назваў фейкавымі скаргі людзей на прымусовы збор подпісаў за ягонага начальніка. У той жа час Белсат і іншыя незалежныя беларускія медыі не толькі атрымліваюць лісты пра падобныя парушэнні, але і маюць пэўныя сведчанні аб адміністратыўных злоўжываннях. Пра падрыхтоўку да выбараў прэзідэнта Беларусі распавядзе Ярослаў Сцешак. У вас есть пашпарт, у іх маски, пальчатки и дезинфектор. Инициативные группы претендентов на удел у выборах працуюць с поправкой на пандемию коронавируса, якая додае цяжкасцяў. Але кажуць, что гэта не галоўная перашкода, калі ты не ў камандзе дзейнай улады. Не пускаюць у интернаты, кажуць, что карантин, в интернаты не пустим. Не пускаюць на прадпрыемствы. Ганна Канапацкая, якая сёння збірала подпісы ў Берасці, каб балатавацца на прэзідэнта, перакананая ў сваёй перамозе і ў тым, што зможа абараніць і подпісы, і галасы ад магчымых фальсіфікацыяў. Былая дэпутатка Палаты прадстаўнікоў падкрэслівае, што і выбарчы кодекс, і пастановы Цэнтра выбаркаму даюць ініцыятыўным групам права збіраць подпісы ў інтэрнатах, на буйных прадпрыемствах і ў вайсковых частках. Але дэ-факта гэтае права парушаюць, не даючы нават паставіць пікет для проходной. Я направила около 200 писем на различные предприятия в разных частях Беларуси. Приходят практически одни и те же ответы. Нет, вы не будете собирать у нас подписи, но сами люди, например, звонят мне со слезами на глазах. Пресс-секретарь завода и говорит: Анна Анатольевна, мне сказали вам отказать, но вы приезжайте в наш город, я сама приду и поставлю подпись за вас. Раней зборшчыкі подпісаў хадзілі па кватэрах. Цяпер прыдумалі новыя спосабы. Мы робім асноўную стаўку на такую электронную збор подпісаў, бо мы зрабілі сістэму як дастаўка ежы. Людзі могуць замаўляць сабе подпіс, да, і мы прыязджаем, забіраем. Ужо больш за 3000, за 4 дні, больш за 3000 мы атрымалі заявак, і у нас зараз маленькі калапс з-за гэтага. Андрэй Дзмітрыеў, які 10 гадоў таму ўзначальваў выбарчы штаб кандыдата ў прэзідэнты Уладзіміра Некляева, сегодня збирал подписы у Бобруйску. У нас 100 человек в организации, поэтому подписи собираются. Но очень сложно. В стране коронавирус, то есть в общежитие нас не пускают. Затое у интернатах ды дэканатах могуць збіраць подпісы педагогі, уключаныя ў ініцыятыўныя групы Александра Лукашэнкі. Пра такія выпадкі Белсату паведамілі студэнты Віцебскай ветэрынарнай акадэміі. Казаць на камеру былі гатовыя не ўсе. Слухи ходят, но правда это или нет, я не знаю. Возможно, я не исключаю, что такое возможно. Но учитывая, в какой стране мы живем. Было дело, ходят. Ко мне приходили тоже. Выкарыстанне адміністратыўнага ресурсу ўсё ж пацвердзілася. В общаге проходят по комнатам и конкретно говорят, вам нужно вот тут расписаться. Ко мне когда подходили, я спросила, что это, спросила за кого и заметила, что за Лукашенко. Я говорю, я не хочу. Легко намекает, что могут сделать плохо, допустим, воспитателю. Ну, может, не уволят, но могут сократить из-за того, что она не наберет определенное количество подписей на определенной бумаге. Вот. А нам как бы людей жалко. Александр Лукашенко ўжо заявіў, што ягоная каманда сабрала 200 000 подпісаў за 4 дні.
Вось вынікі некаторых іншых прэтэндэнтаў за ўвесь першы тыдзень перадвыбарчай гонкі. Банкір Віктор Бабарыка – 50 тысячаў, прадпрымальніца Наталья Кісель – прыкладна 38, Сергей Чэрачань – 21 тысяча подпісаў. IT-чыноўнік Валерый Цапкала набраў 20 тысяч подпісаў, Андрей Дмитрияў – 16, Ганна Канапацкая – больш за 10 тысячаў. Святлана Тихановская, якая зарэгістравалася замест мужа, блогера Сергея Тихановскага, сёння збірала подпісы ў Гомлі. Яе ініцыятыўная група паведамляе пра 1000, 2, 3 тысячы подпісаў штодня, але агульную колькасць Сергей і Святлана Тихановскія лічаць няважнай. Ім важны сам працэс збору як магчымасць пратэснага масавага сходу. Па той жа схеме дзейнічаюць і іншыя кандыдаты пратэсту. Збор подпісаў скончыцца 19 чэрвеня. Ярослав Стешык, Белсат. Выпускным іспытам у школах быць. Нягледзячы на пандэмію каранавіруса, у Беларусі захаваюць стандартную атэстацыю вучняў 9 і 11 класаў. Вызваляць ад экзаменаў толькі хворых на COVID-19 і кантактаў першага ўзроўню. Што пастанавілі, каб іспыты прайшлі бяспечна для здароўя школьнікаў і настаўнікаў, ведае Анастасія Русецкая. Роўна 3 месяцы таму ў Беларусі зафіксавалі першы выпадак каронавіруснай інфекцыі. На сёння, паводле афіцыйных звестак, у нас амаль 40 тысячаў інфікаваных і 219 памерлых. За апошнія сотні яшчэ 902 станоўчыя тэсты і 5 смерцяў. В этих цифрах, которые 940, 950, и вот эта нереальная смертность 4-5 человек, это же абсурд. Такое ощущение, как будто мы идиоты. Не может быть 4-5 человек. Это получается, что по одному человеку, как по заказу по области. А где районы? А районные центры? А Лунецкий район, который вспышка была. Я знаю реальные случаи, когда учет этот совершенно не ведется. Вот у меня сестра заболела в Минске, и взяли 2 анализа, и потом еще 3-й раз кровь на антитела. То есть она уже выздоровела, а результатов анализов до сих пор нет. В какую статистику она вошла? Апошнюю прэс-канферэнцыю з адказамі на пытанні журналістаў Міністэрства аховы здароўя правяло 17 красавіка. На апошнім брыфінгу праз тыдзень задаваць пытанні ўжо не дазволілі. 13 красавіка перастала з'яўляцца статыстыка паводле вобласцяў. На пресс-конференции я отвечу на все вопросы, которые у вас возникнут. Поэтому спасибо огромное за внимание. До следующей встречи. Тым часам, згодна з рашэннем Міністэрства адукацыі, вучняў 9 і 11 класаў, якія захварэлі на COVID-19 або прызнаныя кантактамі першага ўзроўню, вызваляць ад іспытаў. У атэстат такім выпускнікам выставяць гадавыя адзнакі. Для вызвалення ад выпускных экзаменаў навучэнцаў, якія адпаведна заканадаўствам застаюцца ў самаізаляцыі, бацькі павінны толькі напісаць заяву на імя дырэктара школы, гімназіі, ліцэю з адпаведную просьбаю. Усе астатнія навучэнцы, нягледзячы на эпідэмію, здаваць выпускныя іспыты будуць. Каб засцерагчы ад заражэння каронавірусам, школьнікаў рассадзяць па адным за партаю. Вусныя іспыты пройдуць паводле адмысловага графіку, каб не збіралася шмат людзей. У кабінеты пусцяць толькі вучняў ды экзаменатараў. Апошніх абавяжуць насіць маскі. Кабінеты і парты вымыюць і паставяць антысептыкі. Пройдуць экзамены ў школах з 1 да 9 чэрвеня. Анастасія Русецкая, Белсат. Некалькі дзясяткаў грамадзянаў Таджикістану другі месяц не могуць дагрукацца да амбасады сваёй краіны па дапамогу. Праз эпідэмію зачыніліся межы, і людзі, што згубілі тут працу, не могуць вярнуцца дадому. Пераважна гэта студэнты, гандляры, а таксама іх сем'і. У нас проблема одна – возвращение на родину. И сейчас все закрыто. Как будто самолеты не летают, поезда не ходят, и мы застрялись. Пару дней назад выходил сам консул за 2 месяца, вот прошло вот столько времени. Вышел, с нами 10 минут поговорил, зашел, сказал, мы вам через 2 дня свяжемся со всеми вами, не приходите сюда, мы все уладим, все нормально будет, обращение будет. Мы вам обещаем, сделаем документально все это. Вот. Прошло 3 дня, не 2 даже. Мы пришли, все опять собрались, к нам никто не выходит, никто с нами не говорит. Агулам, са словаў людзей, ахвотных выехаць больш як паўсотні. У іх заканчваюцца сродкі, каб здымаць жытло і харчавацца. Але яны гатовы аплаціць свой выезд. Таджыкі кажуць, што іхная амбасада проста не хоча займацца пытаннем вывазу сваіх грамадзянаў. Сёння ў амбасадзе іх таксама не прынялі, і ніхто з працаўнікоў да іх не выйшаў. Атрымаць беларускае грамадзянства неўзабаве можа стаць прасцей. Савет міністраў унёс у палату прадстаўнікоў законапраект, які лібералізуе гэтую працэдуру.
Паводле дэпартаменту грамадзянства і міграцыі новы закон спросціць магчымасць стаць грамадзянінам Беларусі для шэрагу катэгорыяў. Гэта замежныя студэнты, што засталіся тут працаваць, тыя, хто пабраўся шлюбам з беларусамі ці маюць з беларусамі агульных дзяцей. Прасцей будзе аднавіць грамадзянства тым, хто да 2001 года аўтаматычна яго страціў, атрымаўшы замежнае. З'явіцца ў новым законе і працэдура пазбаўлення грамадзянства, калі той, хто яго атрымаў, прычыніў шкоду нацыянальнай бяспецы ці нацыянальным інтарэсам Беларусі. Штогод паводле спрошчанай працэдуры беларускае грамадзянства атрымліваюць больш як 3000 замежнікаў ці асобаў без грамадзянства. Жыхары памежнага Берасця маглі з дня на дзень паехаць да суседзяў ва Ўкраіну ці ў Польшчу, напрыклад, за пакупкамі. Пасля ўведзенага Беларусі без візаў палякі гэтак жа ахвотна адкрылі для сябе новы турыстычны кірунак. Звыклы лад жыцця, аднак, парушыла пандэмія каранавіруса. Як зачыненыя межы паўплывалі на жыццё берасцейцаў, Алесь Ляўчук. Больш за 2 месяцы, як усе суседзі закрылі свае межы з Беларусю праз пераход Варшаўскі мост, што за маёй спінай. Раней штодня ехалі сотні машынаў і аўтобусаў. Цяпер жыццё тут заціхла. Раней гэта месца было крыніцаю прыбытку для тысячаў людзей па абодва бакі мяжы. Усё спынілася 15 сакавіка, калі Польша закрыла свае межы праз пандэмію коронавіруса. Тишина. Очень страшно. Другой раз ночью становится, потому что вообще мало народа движется. Магазины здесь все закрыты, банк закрыт, Беларусьбанк у нас был на территории, сейчас оставляет нам, конечно, много неудобств. Летась Берасця ўвайшло ў безвізавую зону для замежных турыстаў. І толькі за другую палову 2019 года горад наведалі больш як 50 000 гостей. Цяпер жа берасцейскія гатэлі перажываюць далёка не на лепшыя часы. Гостей мало, брони, конечно, количество брони уменьшилось. Ну и основной поток – это наш был российский турист, который следовал за границу. Вот этих гостей у нас совсем не стало, остались командировочные. Но их также небольшое количество. Российские компании, белорусские компании переходят на удаленную работу и вводится запрет на командировки. Без працы ды прыбытку засталіся і берасцейскія экскурсаводы. Межы зачыніліся, до нас перасталі прыязджаць людзі, то можна сказаць, што спынілася мая праца. Вось апошняя экскурсія была ў канцы сакавіка, і потым на красавік, на травень ужо пачаліся адмены таго, што было запланавана раней. Як закрытыя межы адбіліся на іхным жыцці, мы запыталіся жыхароў Берасця. На всех, кого не возьмите, на всех повплывало. Ой, все, конечно, подорожало очень даже, да. И лекарства подорожали, и продукты, вообще все. Наши какие связи с Украиной, с Польшей, что вы? Это очень тяжело. Очень-очень расстроена, потому что у меня родители на Украине, а возлюбленный вообще очень далеко в Штатах, поэтому, конечно же, это повлияло крайне-крайне печально. Я не могу кое-какие вещи купить, которые удобнее купить в Польше было бы. Суседняя Польша пакрысе паслабляе каранцінныя захады, змягчае ўмовы для беларусаў. Днямі з'явілася інфармацыя ад берасцейскага аўтавакзалу пра аднаўленне паездак у польскую Белую Падляскую. Аднак праз абавязковы 2-тыднёвы каранцін для кіроўцаў рэйсы зноў адмянілі. Алесь Ляўчук, Белсат. У амерыканскім Мінеапалісе другі дзень запар працягваюцца масавыя пратэсты і закалоты. Усё распачалося пасля празмерна жорсткага затрымання паліцыі афраамерыканца Джорджа Флойда, які загінуў у выніку дзеянняў прадстаўнікоў закону. Падобны выпадак не першы ў штаце. Падчас пратэстаў таксама загінуў адзін з актывістаў, па якім стаў страляць уладальнік ламбарда. Пра балючую для грамадзянаў ЗША праблему Кірыл Смеглікаў. Слезотечный газ, полицейские кордоны, конница и выбухи шумовых гранатов. У ноч на сераду разъюшенные демонстранты из американского Миннеаполису протягивали сутычки с полицией. У нас зафіксаваны некалькі пажараў, была вялікая колькасць рабавання, угагулам шырокае грамадзянскае непадпарадкаванне. Гэта прыкра, калі людзі сапраўды хацелі ушанаваць памяць загінулага. Прычынай масавых пратэстаў зрабілася відэа, як 25 траўня затрымліваюць 46-гадовага Джорджа
Джорджа Флойда. Некалькі хвілінаў паліцыянт цісне каленам на ягонае горла, чуваць, як Джордж кажа, што не можа дыхаць і просіць не забіваць яго, пасля траціць прытомнасць і яго увозяць медыкі. У выніку ён памірае ў шпіталі. Паводле паліцыі, Джорджа, які працаваў ахоўнікам, падазравалі ў фальшаванні рахунку на $20. Ён, безумоўна, адзін з самых духоўных людзей, якіх я калі-небудзь сустракала. FBI адразу распачало следства, аднак рэакцыя ўладаў не задаволіла грамадскасці. 26 траўня тысячы абураных грамадзянаў выйшлі на вуліцы гораду. Паводле іх паліцыянты перавысілі свае паўнамоцтвы і забілі чалавека на глебе расізму. Я публічна кажу, тое, што я назіраў, дзеянні тых былых 4 паліцыянтаў ніякім чынам не адлюстроўваюць каштоўнасці, бачання і культуры, якую я хочу распаўсюджваць у Мінеапалісе. Імёны 2 з 4 былых праваахоўнікаў, якія затрымлівалі Флойда, ўжо названы. Цяпер ім пагражае турэмны тэрмін за парушэнне пратаколу пры арышце і прычыненні смерці. На мой загад, FBI і Міністэрства юстыцыі ўжо расследуюць факт сумнай ды трагічнай смерці Джорджа Флойда ў Міннесоце. Я вельмі высока ацэньваю працу, праведзеную мясцовымі праваахоўнымі органамі. Я шчыра спачуваю сям'і і сябрам Джорджа. Правасуддзе здзейсніцца. Гэта далёка не першы выпадак забойства афраамерыканца пры затрыманні. Пры аналагічных абставінах у 2014 годзе падчас арышту ў Нью-Йорку быў да смерці задушаны Эрик Гарнер, а ўлетку таго ж года паліцыянт застрэліў 18-гадовага Майкла Брауна ў горадзе Фергусон. У выніку праваахоўніка апраўдалі, а ўлады штату былі змушаныя увесці нацыянальную гвардыю і каменданцкі час праз масавыя закалоты незадаволеных прысудам грамадзянаў. Кірыл Смеглікаў, Белсат. Навуковец уганараваны дзяржаўнай прэміяй БССР за распрацоўку тэхналогіі апрацоўкі металаў. Аўтар больш як 20 вынаходніцтваў, ды і сведка жыцця аднаго з айчынных класікаў. Сёння не стала малодшага сына Якуба Коласа, Міхася Міцкевіча. Выбітнага беларусаў згадалі ягоныя знаёмыя і родныя. Абдымаю цябе, я мой сыне, да гарачага сэрца тулю, дык расціш ты на радасць краіне, каб праславіў ты нашу зямлю. Так пісаў Якуб Колас у адным з вершаў, які быў прысвечаны яго малодшаму сыну Міхасю Канстанціновічу Міцкевічу, якога, на жаль, сёння з намі няма. Канешне, яго ведалі як сына Якуба Коласа, і тут ён быў сапраўды годным сынам вялікага бацькі, бо даводзіцца і сёння абараняць і беларушчыну, і незалежнасць, і добрае імя Якуба Коласа. Мы страцілі любімага тату. Гэта той чалавек, які любіў сваю сям'ю. Мы пражылі ўвесь мой век, я пражыла разам з ім у адным доме. Таму што ён любіў і дзяцей, і ўнукаў, зараз праўнукаў. Па сябе пакінуў вялікую спадчыну не толькі на сваёй працы. Вось гэты сад, які вы бачыце, амаль што кожнае дрэва пасаджана яго рукамі. Что рухае наперед? Это наука и культура. Без этого, без подмурка, без науки, без культуры, это нема ніякого прогресу.